Нараджэнне дзіцяці ў навагодняе свята – лепшы падарунак. Гэта пацвярджаюць усе жанчыны, якія сталі мамамі ў першыя суткі 2020-го. Крык першага нованароджанага ў Брэсцкім абласным радзільным доме раздаўся пасля 2 гадзін навагодняй ночы. Лідія Абіход нарадзіла дзяўчынку вагой 3 кілаграмы 971 грам. Новага члена сям'і вырашылі назваць Насценькай. Гэта імя браў муж, які бязмерна рады такому навагодняму падарунку. Дзеліцца ўражаннямі жанчына. Новы год Лідія сустрэла ўжо ў родавым аддзяленні, але ж гэта менавіта тое, аб чым марыла маці. Срок ставили на 24 декабря, но я в принципе хотела в новогоднюю ночь. Я хотела, чтобы уже было 2020. И получилось так, как хотела, в принципе. А вось Святлана Малішэўская паспела сустрэць 2020 год у сямейным коле і ўжо раніцай была гатова ехаць у радзільны дом. Увечары 1 студзеня Святлана стала мамай. У 19 гадзін 29 хвілін з'явіўся яе першанец Ягор. Вообще у нас срок стоял 27 декабря. Но, как видите, сын выбрал сам дату своего рождения. 1 января. Вот такая дата красивая. 1 января 2020 год. То есть Новый год. У ноч, якую прынята лічыць чароўнай, у Брэсцкай вобласці з'явілася на свет 18 дзяцей. Большая з іх у Брэсцкім абласным радзільным доме. Самое главное, что новогодняя ночь прошла без всяких ЧП. Все пошло удачно. У нас за сутки родилось 8 детей, из них 6 мальчиков и 2 девочки. Накануне, в самую последнюю ночь, 31 числа, у нас родилось тоже 8 детей, из них 4 мальчика, 4 девочки. По итогам года можно сказать, что количество детей уменьшилось всего лишь на 300. Это практически цифра прошлого года, скажем. Это не такое большое падение рождаемости, какое могло бы быть. Поэтому я считаю, что демографические показатели у нас стабилизировались. И в дальнейшем, конечно, есть надежда на то, что они будут расти. Трымаць у руках роднага сына або дачку – ці не гэта сапраўдны навагодні цуд. Для кожнай жанчын, што нарадзілі ў навагоднюю ноч, ён дакладна працягнецца ў іх немаўлятах. Анастасія Цукун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».